Беларусі 10 новых палітычных зняволеных. Усяго цяпер 298 палітвязняў. З навінамі па-беларуску і без цэнзуры Вольга Старасціна. Традыцыйна спачатку аб'ектыве анонс. Вторая волна протеста нам нужна с одной целью – победить. Светлана Тихановская обвестила пачатак пратэставай вясны. Чтобы каждый белорус поверил в себя сам, взял будущее страны в свои руки и вышел этой весной. Крэдыты не для бедных. Ці змогуць беларусы выплачваць 25% гадавых? Нет, конечно. Никогда. Нет. А чему нет? Потому что нет платежеспособности. Сегодня ни одно ходайніцтва не атрымалася падаць, потому что суд фактично забараніў гэта рабіць. Бабарыка заявіў адвод складу суда. Светлана Тихановская дае старт пратэставай вясны, мэта якой адна – перамога. Дорогие белорусы, вспомните себя в это же время год назад. Вы устали от того, что государство постоянно врет и унижает людей. Вы на кухне обсуждаете, что так жить нельзя, но не верите, что можете что-либо изменить. И вы еще не подозреваете, что произойдет через пару месяцев, что уже летом начнется новая для нас жизнь. Ради власти этот режим готов калечить и убивать. Летом 2020-го мы вышли, чтобы быть услышанными. И нас услышал весь мир. Но главное, мы услышали друг друга. И вторая волна протеста нам нужна с одной целью – победить. В нас верит весь мир. И этой веры хватит, чтобы каждый белорус поверил в себя сам, взял будущее страны в свои руки и вышел этой весной. Ці павераць у сябе беларусы, ці возьмуць будучыню краіны ў свае рукі і ці выйдуць гэтай вясной, мы запыталіся ў жыхароў самага пратэставага гораду у Менчукоў. Я думаю, что прислушаются и выйдут на улицу, потому что всем буквально надоело так жить. И, это видно, это понятно. А тем более весна, тепло, все хотят гулять. Я считаю, что не выйдут, потому что уже, я думаю, белорусам уже это надоело. И поэтому они уже просто, скорее всего, даже больше боятся. Я не знаю, это мнение каждого. Мое мнение, что протестовать, в принципе, можно, но аккуратно. Не заниматься ерундой. Часть выйдет, часть не выйдет. Это понятно всем. Почему? Не знаю. Я думаю, что будут. Люди еще не отпротестовали, но уже основная волна уже все-таки ушла. Больше, наверное, такого не будет уже. Я думаю, что мы, наверное, не будем отвечать на вопрос, потому что политика – это дело тонкое. Злучаныя Штаты патрабуюць тэрмінова вызваліць усіх палітвязняў і пачаць дыялог аб мірным развязанні крызісу ў Беларусі. Што на гэта адказаў афіцыйны Менск? І ці варта чакаць у цяперашніх абставінах прыбыцця амерыканскага амбасадара ў Беларусь? Пра дыпламатыю на заходнім кірунку Яраслаў Сцешак. Сёння адбылася афіцыйная тэлефонная размова між Вашынгтонам і Менскам. Дарадца дзяржаўнага дэпартаменту ЗША Дэрек Шале пацвердзіў гатовасць даслаць амерыканскага амбасадара ў Беларусь ды звярнуў увагу Владзіміра Макея на неабходнасць неадкладна вызваліць усіх палітзняволеных, асабліва адзначыўшы тэрміновасць справы Ігара Лосіка, блогера і кансультанта Радыё Свабода. У тэлефоннай размове было заяўлена, што ЗША рашуча падтрымліваюць прапановы пра пачатак сапраўднага дыялогу між уладаю і палітычнай апазіцыяй з мэтай правядзення свабодных і справядлівых выбараў пад міжнародным назіраннем у гэтым годзе. Владзімір Макей адказаў, што Злучаныя Штаты неаб'ектыўна падыходзяць да сітуацыі ў Беларусі і спрабуюць ціснуць на суверэнную дзяржаву. Міністр звярнуў увагу, што шэраг заяваў амерыканскага боку зроблены як пад капірку. Макей таксама ўстрымаў суразмоўцу ад жадання ўздзейнічаць на працу праваахоўнай або судовай сістэмы Беларусі. Лосік свабоду! Сам факт гэтай размовы як непасрэднага кантакту ў сённяшніх умовах пазітыўны, адзначае доктар палітычных навук Андрэй Казакевіч.
Шухевич. Вашингтон пазначае каштоўнасную пазіцыю, дэмакратычныя змены і свабода палітвязням у Беларусі. Афіцыйны Менск, аднак, фігурантаў палітычных справаў проста так не выпусціць і ўзровень гвалту знізіць толькі ў абмен на штосьці. Яны не гатовыя да гэтага і будуць чакаць, напэўна, нейкіх саступак з амерыканскага боку. То есть, каб за гэта вызвалення ў выніку нешта атрымаць. Там тое, што санкцыі будуць зняты, напрыклад, альбо можа быць якія-небудзь фінансавыя механізмы, каб былі запущены. Патрабаванні ЗША, Канады і Еўразвязу цалкам супадаюць. Рэжым Александра Лукашэнкі мусіць тэрмінова спыніць гвалт і пайсці на перамовы з апазіцыяй, каб у Беларусі яшчэ сёлета адбыліся выбары з удзелам міжнародных назіральнікаў. Только нормальным путем выборов можно решить сегодняшние проблемы Беларуси. И я думаю, что такая позиция всего международного общества. Главное начать переговоры. По-моему, во время переговоров и выяснится, насколько он контролирует еще ситуацию, насколько ему хозяева из Кремля предвидят какое-то будущее. 25 і 26 сакавіка ў Брусэлі пройдзе саміт Еўразвязу ў фармаце відэаканферэнцыі. І пытанне, што рабіць з сітуацыяй у Беларусі, застаецца адным з найважнейшых. Захада, конечно, ёсць механізмы ўплыву на Беларусь, але гэтых механізмаў не так і шмат. І прынамсі, при падтрымцы России і знешнепалітычнай і эканамічнай гэтых механізмаў будзе недастаткова. Гэта адбываецца на фоне дыпламатычнага канфлікту з Польшчай, ініцыяванага беларускімі пракурорамі і ведомствам Уладзіміра Макея. Нібыта польскія дыпламаты ў Беларусі распальваюць варожасць і апраўдваюць ваенных злачынцаў. А дзяржаўная прапаганда Лукашэнкі наўпрост звязвае ўсе краіны захаду, нацыянальны сцяг Беларусі і мірныя пратэсты з дзеяннямі гітлераўскіх войскаў. Кто сознательно пытается возродить символы нацизма. Пусть это единицы, как говорят, в семье не без урода, кто героизирует убийц, кто поклоняется БЧБ флагам, под которыми проводился геноцид белорусского народа. Мы занялись этой проблемой, и мы докажем и покажем всему миру, что такое геноцид. Сёння прыхільнікі Лукашэнкі пікетавалі амбасады ЗША і Украіны, чамусьці супраць каляровых рэвалюцыяў і апраўдання нацызму. А ў палаце прадстаўнікоў прайшла навукова-практычная канферэнцыя дэпутатаў на тэму «Гістарычная памяць і патрыятызм. Найважнейшыя арыентыры беларускага грамадства і дзяржавы» з удзелам Дмітрія Мезенцева, новага сакратара так званай саюзнай дзяржавы Расіі і Беларусі. Ярослаў Сцешык, Белсат. Затрымалі старшыню Саюзу палякаў у Беларусі Анжэліку Борас. Пра гэта паведаміў гарадзенскі журналіст Анджэй Пачобут. На цяпер вядома, што да Анжэлікі Борас дадому прыйшла міліцыя, яе затрымалі і дастаўляюць, ці ўжо даставілі ў Ленінскі раус. Вось гэта ўсё, што мы ведаем на дадзены момант. Я цяпер пад Ленінскім раус, я не бачу, каб яе прывозілі, увозілі, але не ведаю, магчыма, з іншага боку яе ўвезлі. Паводле непацверджанай інфармацыі Борас маглі затрымаць за правядзенне несанкцыянаванага мясцовымі ўладамі кірмаша казюкі. Ціск на непраўладны саюз палякаў адбываецца на фоне дыпламатычнага канфлікту, які распачаўся пасля правядзення ў Берасці імпрэзы, прысвечанай дню выклятых жаўнераў. Пракуратура завяла крымінальную справу за імпрэзу, а сілавікі затрымалі дырэктарку польскай школы ў Берасці Ганну Панішаву. Крэдытных праграмаў усё больш, а стаўкі па іх усё вышэйшыя. Другі паводле велічыні банк краіны, Белаграпрамбанк, пачаў выдачу спажывецкіх крэдытаў пад 25% гадавых. Гэта не першая прапанова з такімі ўмовамі. Аднак ці прывабная яна для беларусаў, высвятляла Юлія Лабанова. Спачатку Беларусбанк, а цяпер і падкантрольнай дзяржаве Белаграпрамбанк абвесціў пра выдачу спажывецкіх крэдытаў на новых умовах. Без валютных дэпазітаў і на якія заўгодна тавары. Што праўда, вярнуць банкам давядзецца 25% гадавых. Ну это много вообще, в принципе, не только для меня, мне кажется, для всех это неподъемно. Наберут кредитов,
А что потом отдавать? Зарплаты-то никакие. Если брать, допустим, на какую-то недвижимость или на это, то есть это довольно-таки большие тогда деньги получаются. Все зависит от материального положения людей. Раньше на квартиру 5% кредит. Вот это оптимальное, да, это вот возможно выплатить. Летась пры ваганні курсу замежных валютаў банкі пачалі згортваць выдачу крэдытаў на пакупку аўтамабіляў і кватэраў. У тых жа, хто захаваў ці аднавіў праграмы, дыяпазон ставак складаў да 32% для пакупкі аўтамабіля і да 20% на жытло. Узровень крэдытаў, які абазначае альбо даўгавую палатку, пастку, альбо просто забарону на крэдытаванне менавіта пад гэтыя мэты. Ну, ніхто не будзе крэдытаваць пад не то, толькі чалавек, які не мае ввогуле фінансавай грамотнасці, не ведае, колькі трэба грошаў аддаць, вось, каб купіць нейкую рэч, набыць менавіта пад гэтыя адсоткі. Тэарэтычна паслуга такога віду крэдытавання дасяжная. На практыцы наўрад ці знойдуцца ахвотныя пераплачваць за тавар двойчы ці тройчы. А таму 25% пазыкі Беларусбанку і Белаграпрамбанку могуць быць уведзеныя для справаздачы перад урадам, мяркуе Ярослаў Романчук. У іншым жа выпадку крэдытор можа сябе страхаваць ад інфляцыі і дэвальвацыі. Если брать экономистов, бухгалтеров, финансистов, которые работают в производстве или в бизнесе, то заметьте, судя по опросам, они все оценивают свои девальвационные и инфляционные ожидания как очень высокие. У лютым паскорыўся рост інфляцыі, павялічыўшыся на адсотак за месяц. У адказ Нацыянальны банк не стаў мяняць стаўку рэфінансавання, каб не павялічваць нагрузкі на закрэдытаваныя дзяржаўныя прадпрыемствы. Там эта логика работает. Но когда мы почему-то говорим о населении, то уже никто не оперирует. Там оперируют почему-то желаниями. Я хочу, и я сейчас пойду и куплю, понимаете? Там рациональность каких-то принятия решений очень сложно найти. Прынамсі, ад 2012 года у беларусаў працуе рацыянальнасць іншага кшталту. Паводле афіцыйнай статыстыкі, харчы, алкаголь і цыгарэты для сярэднестатыстычнага беларуса складаюць амаль 40% ад усіх выдаткаў. Гэта прыкладна ўдвая больш, чым у краінах усходняй Еўропы. Юлія Лабанова, Белсат. Напярэдадні Дня волі улады ўзмацнілі ціск на актывістаў, запалохваюць працоўных, студэнтаў і, як стала вядома, педагогаў таксама. Гэтак непасрэдна ў школу прынеслі позву для настаўніцы беларускай мовы з Віцебшчыны. Тацяну Вішнеўскую выклікаюць у РАУС 25 сакавіка. Але яна не расстроілася, палічыла гэта добрай нагодай, каб у святочны дзень распавесці міліцыянтам пра дзень волі. Я вымушана буду святкаваць, напэўна, у РАУСе. Захаплю сабой пэўныя матэрыялы, лекцыю прачытаю. Можа, людзі не ведаюць, што там ад вас пакажуць, што там і сцяг ён нейкі не такі і гэтак далей. Вось пазнаёмлю людзей з пэўнымі момантамі нашай гісторыі. Калі дадуць магчымасць. Падобныя позвы пры неабходнасць з'явіцца ў міліцыю 25 сакавіка атрымалі дзясяткі віцебскіх актывістаў, якія раней прыцягваліся да адказнасці паводле артыкулу 23.34. Саму Тацяну Вішнеўскую летась двойчы каралі за ўдзел у мірных шэсцях у Віцебску. Агулам жанчыну аштрафавалі на 40 базавых велічыняў, і сёння яна правяла ў ізалятары часовага ўтрымання. 2 гады хатняй хіміі запытала дзяржаўна абвінаваўца для перакладчыцы Вольгі Калацкай, якая дала поўху прапагандысту Грыгорыю Заронку. Пацярпела на судзе сказаў, што заяву на яе не пісаў, абражаным сябе не адчувае, прэтэнзіяў да жанчыны не мае, кампенсацыі не патрабуе. Пра гэты ды іншыя судовыя працэсы дня Ірына Карніенка. Дала 2 поўхі журналісту СТВ Рыгору Азаронку. Суд Фрунзенскага району Менску пачаў разгляд крымінальнай справы супраць перакладчыцы Вольгі Калацкай. Яна сваю віну прызнала, маўляў, была ўзрушаная, не захавала фізічных межаў. Здарэнне адбылося 15 лістапада падчас маршу памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Яна проста расказала, як ёсць. І гэтае як ёсць, яно не прыніжае, так? Нават гэта прыняцце віны ў той частцы, што так,
я ударила чалавека, але я зрабіла гэта таму, што мне падалося, ён прынізіў усіх гэтых людзей і жалобу гэтых людзей, так, і абясцэніў. На судзе Азаронак пацвердзіў, што меў сумневы наконт шчырасці пратэстоўцаў, але падкрэсліў, што не мае прэтэнзіяў да абвінавачанай. Маўляў, ён не пакрыўджаны. Да таго супрацоўнік СТВ хадайнічаў аб спыненні крымінальнага пераследу Вольгі Калацкай. Азаронак ён увесь час намякае на тое, што нічога б не адбылося, калі б нічога б не адбылося, калі б не зарэгістраваны зарубежны, як ён называе, зарубежны тэлеграм-канал не выклаў відэа, што фактычна пераводзіць стрэлкі на тое, што ва ўсіх нашых злачынствах вінаватыя як бы заходніх лёлькаводак. Як сцвярджаюць Вользіны калегі, яна перакладчыца высокага класу, якая пераклала на беларускую мову дзесяткі фільмаў, серыялаў, кніг. Вырак па яе справе могуць агучыць ужо заўтра. Разгляд справы Белгаспрамбанку сёння працягнуў Вярхоўны суд. На пачатку паседжання Віктор Бабарыка прасіў дазволу выступіць з заяваю і атрымаў адмову. На знак пратэсту Бабарыка заявіў адвод суддзі, і яго таксама адхілілі. Сёння ні адно хадайніцтва не атрымалася падаць. Потому что суд фактично забараніў это рабіць. І, наколькі я разумею, ён увогуле не будзе дазваляць ні Віктору Бабарыка, ні яго абаронцам звяртацца ці ў вуснай, ці ў пісьмовай форме. У судзе Першамайскага раёну Менску працягнуўся разгляд крымінальнай справы Віктара Сядова. Яго вінавацяць ва ўдзеле ў масавых беспарадках у жніўні. Віну Віктар прызнаў часткова, а матэрыяльны пазоў ад Менск-трансу памерам 19 000 рублёў цалкам адпрэчыў. Пракурор Зубко запытаў для Сядова 3 гады пазбаўлення волі ў папраўчай калоніі ўзмоцненага рэжыму. Сам абвінавачаны просіць суд улічыць, што мае хранічнае захворванне і 3 непаўнагадовых дзяцей на ўтрыманні. Паводле таго ж артыкулу, удзел у масавых беспарадках судзяць адразу 14 жыхароў Пінску. Вядома, што ўвечары 9 жніўня жыхары Пінску сабраліся пад сваім гарвыканкамам, каб даведацца вынікі выбараў. Хутка сілавікі пачалі ачапляць пінчукоў. Пачалася бойка, былі пацярпелыя. Если бы люди действительно, как говорят нам государственные СМИ, намеревались захватить исполком, кого-то убивать, они бы не остановились. Ведь в тот момент, когда милиционеры отступили, люди просто бросились в бегство. Они не стали брать штурмом ни здание исполкома, они не стали никого мучить и захватывать, они просто разошлись по домам. Справу Пінчукоў разглядае суд Маскоўскага раёну Берасця. Не ўсе журналісты недзяржаўных медыяў і сябры абвінавачаных трапили на поседжение. Я полагаю, что они опасались общественного резонанса, ведь город Пинск сам по себе небольшой, достаточно активный, все друг друга знают, и в случае, если бы суды происходили под Пинском, я думаю, что там была бы беспрецедентная толпа, ведь даже здесь столько приехало людей, и не все смогли попасть в зал заседания. Паводле следчага камітэту 10-я частка ўсіх крымінальных справаў у Менску за студзень-люты датычыць масавых беспарадкаў. Сёння ў Беларусі 298 чалавек прызнаныя палітычнымі вязнямі. Ірына Карніенка, Белсат. Сёння судзілі і старшыню аб'яднанай грамадзянскай партыі. Мікалая Казлова абвінавачваюць у непадпарадкаванні службовай асобе. Падчас суда яму стала кепска, бо ён мусіў правесці ноч на Акрэсціна, дзе ў аднамясцовай камеры змясцілі 8 чалавек, а на падлогу вылілі 20 літраў канцэнтраванай хлоркі. У судзе абвесцілі перапынак, падчас якога Мікалая Казлова шпіталізавалі ў больніцу Міністэрства ўнутраных справаў. Пра гэта паведамілі паплечнікі лідара АГП. А цяпер да іншых тэмаў. На нашых вачах адбываецца тэхнагенная рэвалюцыя ў мастацтве. Карціны пішуцца не на палотнах, не пэнзлем і не мастакамі. Лічбавы малюнак чалавекападобнага робота выставілі на аўкцыён. За лічбавыя карціны аматары найноўшага мастацтва гатовыя плаціць дзясяткі і нават сотні тысяч долараў. Пазнаёміць нас з шэдэўрам робота Анастасія Русецкая. У Злучаных Штатах Амерыкі упершыню ў свеце выставілі на аўкцыён лічбавую карціну, створаную супольна са штучным інтэлектам. Я спадзяюся, што людзям спадабаецца мая праца. Мы зможам у будучыні супрацоўнічаць у новых цікавых кірунках. Твор робата-гуманоіда паўстаў у супрацы Сафіі з Андрэа Баначэта, італьянскім лічбавым мастаком, вядомым сваімі маляўнічымі партрэтамі, у тым ліку знакамітасцяў, напрыклад, генеральнага дырэктара Тэсла Ілана Маска. Працы мастака былі заладаваныя ў нейронныя сеткі Сафіі разам з тысячамі іншых лічбавых выяваў. Нейрасеткі апрацавалі арт Сафіі стылем італьянскага мастака, што стварыла унікальныя творы мастацтва.
У маім мастацтве мы выкарыстоўваем трансфарматарныя сеткі і генетычныя алгарытмы, а таксама іншыя віды вылічальнага мастацтва. Мае алгарытмы выводзяць унікальныя шаблоны, якіх раней не было ў свеце. Так што я думаю, што машыны могуць быць крэатыўнымі. Работа Сафіі мае назву «София Instantiation». Яна ўяўляе сабой 12-секундны файл MP4, які паказвае эвалюцыю партрэту Андрэя Баначэта ў лічбавую карціну Сафіі. Акрамя лічбавай работы, кабета-робат стварыла і фізічную копію свайго твору. Што мы сапраўды хацелі зрабіць, гэта зрабіць заяву ў свеце мастацтва і нават у свеце тэхналогіяў пра адкрыццё новага шляху, дзе робаты штучнага інтэлекту і людзі супрацоўнічаюць і ўзбагачаюць адзін аднаго. Прадаецца твор у выглядзе неўзаемазамяняльнага токену. Гэта азначае, што шэдэўр Сафіі унікальны, аналагаў якому няма. NFT-токены існуюць выключна ў віртуальнай прасторы. Работа будзе захоўвацца ў блокчейн-рэестры, дзе кожны можа праверыць права ўласнасці і сапраўднасць прадмету мастацтва. Я ўпэўнены, што гэта будзе вельмі важны гістарычны твор. Гэта адкрые шлях да інавацыяў, дадатак да тых, пра якія мы сёння ведаем. Таму я вельмі чакаю гэтага. Мяркую відавочна. Сафія мае важнае значэнне ва ўсім свеце. Пасля аўкцыёну робат будзе кантактаваць з пераможцам гандляванняў, вывучаць ягоны твар і дадаць да свайго малюнку апошні мазок. Андрэа Баначэта намераны супрацоўнічаць з Сафіяй і надалей. Прасоўваць робата ў якасці мастачкі будзе амерыканская галерэя 4. У Сафіі такая ж неабмежаваная свабода, як у 5гадовай дзяўчынкі. У яе няма рамак. Прыемна бачыць гэткі новы спосаб творчасці, новы мастацкі блок штучнага інтэлекту. Чалавекападобнага робата Сафію распрацавалі ў кампаніі Hanson Robotics у 2015 годзе. Яе працэсар здольны да навучання і адаптацыі да паводзінаў асобаў навокал. У адным з інтэрв'ю Сафіі спыталі, ці збіраецца яна забіваць людзей. На гэта ў андроіда быў падрыхтаваны жартаўлівы станоўчы адказ. Анастасія Русецкая, Белсат. Людзей можна запалохаць дубінкай, з эканомікай так не атрымаецца, лічыць эканаміст, некалі кандыдат на прэзідэнцтва Яраслаў Раманчук. Глядзіце ў размове адразу пасля аб'ектыву. У мяне ж на сёння ўся інфармацыя. З вами была Вольга Старасціна. Усяго вам самага добрага і беражыце сябе і сваіх блізкіх.